паважаныя гледачы. Мяне завуць Кісель Дар'я Андрэевна. Я з'яўляюся навуковым супрацоўнікам Гродненскага гісторыка-археалагічнага музея. Гродны яшчэ адходзіць ад эмоцый юбілейнага 15-го рэспубліканскага фестывалю нацыянальных культур. Горад зноў змог даказаць, што сяброўства народаў – гэта не толькі прыгожыя словы, але і жывая традыцыя, якая налічвае ўжо 30 гадоў. А кожны фестываль налічвае сваю непаўторную гісторыю. Таму прапаную вам апынуцца ў 2010 годзе у атмасферы 8-го рэспубліканскага фестываля нацыянальных культур. І дапаможа нам у гэтым дадзены прадмет. Як вы лічыце, да якога замка гэты незвычайны вялікі ключ? Насамрэч, гэта сімвалічны ключ і належыць ён фантану, які добра знаём кожнаму жыхару Гродна. Фантан сяброўства народаў быў адкрыты 5 чэрвеня 2010 года падчас 8-го рэспубліканскага фестывалю нацыянальных культур. Трэба адзначыць, што ў аснову гэтага фантана была закладзена і капсула са зваротам да нашчадкаў у год 65-годдзя Вялікай перамогі. Фантан з'яўляецца унікальным аб'ектам па свайму архітэктурнаму рашэнню і дызайну. Ён знаходзіцца на беразе Нёмана і мае 6 усходзячых і 6 зыходзячых струмянёў у выглядзе вадаспаду. У кругавароце выкарыстоўваецца 50 кубаметраў вады, цячэнне якой сінхранізавана з цячэннем ракі. Аўтарам гэтага незвычайнага аб'екта з'яўляецца архітэктар інстытута Гродна-грамадзян праект Александр Захарчук. А сам сімвалічны ключ быў перададзены музею Гродненскім гарадскім выканаўчым камітэтам.